Стратэгія планы спадарства пра ўсе гэтыя рэчы пагаворым ужо цяпер у студыі. Алена Жывахлот, віцэ-спікерка каардынацыйнай рады, кіраўніца ініцыятывы «Сумленныя людзі». Вітаю. Вітаю. І таксама Артём Брухан, намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўправлення. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадарства, чытаю гэтую стратэгію пераходу да новай Беларусі. Ажно 43 старонкі. Стаміўся чытаючы і ўвесь час задаваў сабе пытанне. Дзе той момант, адказ на пытанне, як адбудзецца гэты пераход змены ўлады? Аказваецца, сцэнары прапанаваныя ў дадатку. Дзесьці там пад самы канец. Ці не з гэтага пачынаць трэба? До кого питання? Калі ласка. Мы делали слушание, проводили внутри Координационного совета, то есть я тоже знакомилась с документом. Он объемный, емкий для тех, кто желает погрузиться в вопрос. Я бы так говорила, что нужно ли начинать с этого? Вся деятельность демократических сил сегодня в первую очередь сосредоточена на приближении транзитного периода. И, на мой взгляд, как раз не хватало активной дискуссий и основательного документа о стратегии переходного периода, не о приближении. Потому что если мы посмотрим на ежедневную деятельность, то это про то, как приблизить. Поэтому, на мой взгляд, все вполне логично и корректно, потому что рассматривается стратегия переходного периода. Вот. Тут бы я не осуждала. Здесь я бы скорее ставила как раз еще более ярко задачу на то, чтобы спровоцировать интерес и обсуждение того, что кажется далеким, да? Потому что белорусам сегодня... Ёсць 4 сцэнарыі, прынамсі. Гэта круглы стол, калі номенклатура умоўна сядзе за стол перамоваў і пачне дзяліцца той уладай, якая сёння ў іх ёсць, навошта ёй гэта патрэбна, пакуль не зразумела. Параза Расіі ў вайне ва Ўкраіне, і тады аўтаматычна брак падтрымання для Лукашэнкі. Трэці пункт смерці хвароба Лукашэнкі, які не стане кіраваць краінай, і знешні ціск. Напрыклад, украінскія войскі тэарэтычна у адказ могуць увайсці ў Рэспубліку Беларусь. На ўсе гэтыя сцэнары ў мяне таксама пытанне, спадару Артём. Дзе сцэнар нейкага ўплыву дэмакратычных сілаў? Бо гэта ўсе сцэнары чакання. Глядзіце, напрыклад, чацвёрты, які тычыцца знешняга ціску, гэта не толькі знешні ціск войска ў украінскай вадзе на тэрыторыю Беларусі. Гэта таксама пра і санкцыйны ціск, пра палітычны ціск, знешнепалітычны ціск. І вось тут, так бы мовіць, роля дэмакратычных сілаў, гэта адзін з галоўных накірункаў працы зараз дэмакратычных сілаў, праз знешні ціск спрабаваць праз партнёраў ціснуць на рэжым Лукашэнкі. Вось тут гэта ёсць. З іншага боку, калі будзе круглы стол. А з кім тады будзе размаўляць рэжым? Гэта таксама сістэма павінна быць, каб дэмакратычныя сілы існавалі. Глядзіце, кантэкст ён можа змяніцца. Сцэнарий 4. Кантэкст можа змяніцца. Гэта можа быць сцэнар 4, як Лена сказала, а гэта можа быць сітуацыя такая. Напрыклад, Лукашенко памёр. І эліты пачынаюць хістацца. І, напрыклад, альбо не пачынаюць. Альбо не пачынаюць. Але ж, калі мы кажам на сённяшні дзень, вось пра сённяшні кантэкст, канешне, частка з гэтых сцэнараў выглядае, не так бы мовіць, што моцна. Але праз 3 месяцы чи паўгады мы не ведам, як будзе развівацца далей сітуацыя. Таму вось гэтыя сцэнары, яны пад кожны кантэкст, яны будуць ці больш, ці менш актуальныя. Але атрымліваецца, ёсць стратэгія, вось яна 43 старонкі гэтай стратэгіі, распрацаваная сёння, але ці будзе яна актуальная праз невядома колькі гадоў? Не факт, и будет адаптироваться. Я бы вообще, наверное, обозначила в этой, не знаю, как позиция Артёма. То есть я, например, не адвокатирую эту стратегию сегодня или там один из вариантов. Да? Я скорее адвокатирую здесь необходимость обсуждения и общественного включения в эту дискуссию. Потому что это результат труда экспертного сообщества. Это не политический актор, например, не Координационный совет разработал. Грамадства вам кажа вельмі канкрэтна. Трэба вызваляць палітычных вязняў і трэба ўзяць уладу. Это вообще не про транзитный период сейчас, не реагирование на трэба неяк дайсці. А по приближении, поэтому тут не совсем... Ці можам мы тады да яго дайсці, не зрабіўшы гэтыя 2 пункты? Нават адзін, узяўшы ўладу. Глядзіце, справа ў тым, што таксама запыт грамадства быў на тое, а якое у вас бачанне будучыні? Што добра, вы возьмеце ўладу, то бок грамадства яно ж таксама рознае. Хтосьці кажа, добра ўладу ўзяць, але калі вы толькі возьмеце ўладу і не прапануеце нічога замест гэтага, чагосьці іншага, ці нейкай перспектывы, таксама не будзе вас падтрымліваць. Але ці гэта не замкі на пяску?
Нет, мне так не кажется. Я зусім. бы все-таки еще раз, в этом документе неспроста в аппендиксе, в приложении есть стратегия приближения, да, переходного периода. Все-таки этот документ про стратегию переходного транзитного периода. Это подмена понятий несколько, да, как вы приближаете транзитный период и что вы делаете. На оба вопроса нужно отвечать. И тот факт, что 3 года мы активно занимались тем, что обсуждали и действовали для того, чтобы приблизить транзитный период, говорит о расстановке приоритетов. В первую очередь политзаключенные, в первую очередь, что сделать, чтобы мы могли взять Уладу. А во вторую очередь получилось ответ на вопрос «Окей». И когда окно возможности открывается, что вы делаете? Вы І понимаете? пачалі цяпер з канца, И вот сейчас, не да, и сейчас выканаўшы першы пункт. ну, параллельно, то есть никто же не отменяет того, что мы все делаем для того, чтобы приблизить, но важно обсуждать и то, что мы будем делать, когда окно возможности откроется. Когда ЧВК Вагнера вошли и Пригожин, все очень активно стали обсуждать то, а готовы ли вы? Ну і цяпер ЧВК Вагнера ўліліся ў тыя, да, хто да. застаўся ў структуры МОЗ. Гэта Ну, в размова общем, пра моя кантэкст. позиция в том, что это не исключает одно другого, безусловно. То есть тут я бы не перепрыгивала, да, не подменяла всё-таки Правядзенне задачи. дэмакратычных выбараў ёсць у стратэгіі, а тым часам цяпер каардынацыйная рада ніяк не можа дамовіцца па выбарах тут і цяпер. У стратэгіі гэта выглядае прыгожа. Вось мы прыйдзем, правядзем гэтыя дэмакратычныя выбары, оказывается, не все так просто. Да, не все так просто. Я тоже думала, что будет проще. В 2020 году с честными людьми мы говорили про честные прозрачные выборы в Беларуси. А сегодня я с таким же лозунгом к радости моей выступаю за честные прозрачные выборы в Координационный совет, в Демократический институт. Вообще решения Координационного совета есть, они проголосованные. Я, как вице-спикерка Координационного совета, не могу это не отметить. Да? То есть это проголосованное решение большинством общего заседания КС, но я лично их не разделяю. Это тоже, мне кажется, честно отметить. Мне важно обозначить, что я не поддерживаю те решения, которые принял Координационный совет. Вы пішаце пра гэта ў сябе на Фейсбуку, Да. таксама вялікі пост пра, хаця не дадалі мяне ў знаёмых, але я ўсё ж такі прачытаў гэты пост і знайшоў магчымасць пабачыць, што вы пішаце і гаворыце адкрыта пра тое, што ёсць праблема. З'явілася яшчэ адна дадатковая праблема, заклікі да пачатку перамоваў з Лукашэнкам аб вызваленні зняволеных у абмен на прызнанне імі сваёй віны, паражэнчыя настроі, адсутнасць культуры камунікацыі ды карупцыя, вельмі гучныя словы. Паводле часткі дэлегатаў каардынацыйнай рады гэта, маўляў, асноўная праблема, што цяпер яе пераследуюць. Менавіта таму была створаная адмысловая петыцыя з заклікам распусціць цяперашні склад рады і пачаць фармаванне яе трэцяга складу. Пагаварылі з адным з 9 аўтараў петыцыі, дэлегатам каардынацыйнай рады і каардынатарам народных амбасадараў Михаилом Рубиным. Давайте послухаем. Наша петиция, и если потребуется, то досрочный выход из состава Координационного совета – это шаг привлечь внимание общественности, медиа, белорусов к огромной проблеме, которая преследует фактически КС второго созыва, и это будет наш вклад для того, чтобы КС третьего созыва вошел в чистое поле, начал писать историю Координационного совета с нового белого листа, потому что, еще раз подчеркну, такой орган нужен. Петиция – это нормальный политический шаг. Я лично знаком со многими депутатами здесь, в Германии, разных уровней, от земельных парламентов до Бундестага, которые как раз находятся в комиссиях по петициям, члены комиссии по петициям, даже один из них зампредседателя такой комиссии. Мало петиций, которые достигают своей цели, но это мощный политический инструмент привлечь внимание. Еще раз подчеркну, это самое сейчас важное – привлечь внимание к выборам, чтобы были по-настоящему демократические выборы. Вось такая петыцыя. Перад уваходам у студыю я спраўдзіў, 58 чалавек падпісалі са 100, якіх яны патрабуюць пад гэтай петыцыяй. Як так выйшла, што ўсе нібыта згодныя, з кім не размаўляеш, што выбары павінны быць без квотаў для арганізацыяў, беспасярэднія, прамыя. Усё было нібыта ясна, але чамусьці дамовіцца не можаце. Ну, как не можем? Внутри Координационного совета, еще раз, прошло голосование. То есть это важно Ну, отметить. але вось бачыце, ёсць Вот, петыцыя. да, это тоже удивительный вопрос. Как так получается, что все, кто говорит в паблике, говорят о прямых выборах без сохранения квот для делегирования, но при этом так происходит голосование? Это интересный и для меня вопрос. И я же не просто прихожу на голосование в Координационный совет, я нахожусь внутри Координационного совета, слышу отношения, мнения и дискуссии жаркие. Тем не менее, ну, значит, я должна
признать отчасти поражение внутри Координационного совета, что мои идеи либо моя позиция не набрали большинства голосов. Так случается. И там позиция Михаила Рубина не набрала большинство голосов, к сожалению. Про петицию, то есть это все-таки в этой петиции, первое, я думаю, что это достойный инструмент использовать петиции. Я слышу мотивацию Михаила Рубина и тех членов, которые подписали ее. Это шире, чем вопрос только выборов в Координационный совет, поэтому тут я бы разделила, да, чтобы сейчас не смешивать отношения, потому что одно отношение к петиции внутри Координационного совета, и я вижу, как реагируют члены Координационного совета, и важно отметить, что это не нашло общей поддержки. Я говорю не о личном своем отношении сейчас, а как внутри Координационного совета. Я вижу реакцию на петицию, да, что поддерживается, что не поддерживается, осуждается. Второй вопрос — это выборы в Координационный совет. Если говорить про выборы в Координационный совет, то я думаю, что инструмент петиции в том числе может помочь обратить внимание, на мой взгляд, на проблему, но так думают не все члены Координационного совета, на проблему в том, что сам Координационный совет принимает решение о системе выборов. Вось уласна, Артём, ці вы таксама згодныя з гэтым, самі сабе прынялі правілы. Гэта, ведаеце, мне нагадвае, калі я пісаў скаргу на гомельскі КДБ, што мяне затрымлівалі, яны гэта адсылалі потым зноў у Гомель, і скаргу на КДБ мелася разглядаць гомельскае КДБ. Так, каманда народнага антыкрызіснага ўправлення, яна заявіла учора сваю пазіцыю наконт гэтага пытання, наконт гэтай сітуацыі ў каардынацыйнай радзе. Менавіта там мы кажам пра тое, што трэба рабіць шырокі аргкамітэт, які будзе прымаць рашэнне па сістэме выбараў. Таму што калі каардынацыйная рада сама прыняла вось гэтае рашэнне, выглядае на тое, што вось як вы сказалі, яна сама гэта зрабіла. А яна ж другі склад быў сфармаваны шляхам дэлегавання. І лагічна, што гэты склад, сам прымаючы рашэнне, ён будзе настойваць на тым, каб гэта дэлегаванне захавалася. Гэта лагічна, таму што ён сфармаваны. Вы гэта разумееце, вы гэта таксама разумееце, чаму няма разумення агульнага? Не соглашаются, ну как, слышат аргумент, не соглашаются, то есть больше 2 месяцев на самом деле. Большасць Координационной рады не згаджаецца на гэта. Да, это результат голосования. То есть нет же подтасовки в голосовании. Члены Координационного совета голосуют таким образом. Про оргкомитет внутри Координационного совета, ну, чтобы не соврать, наверное, больше 2 месяцев там, с документов про то, что оргкомитет нужен, чтобы туда зашли разные политические акторы, и потом этот орган стал открытым. Кому і навошта гэта выгадна? Ну, тое, што я казаў, калі структура сфармавана з шляхам дэлегавання, любая сістэма бюрократычная, любой інстытут, ён будзе спрабаваць захаваць вось тую сістэму, якую ён пабудаваў. Вось у гэтым сутнасць. Таму структуры, якія зайшлі шляхам дэлегавання, яны разумеюць, што на выбарах яны, магчыма, не пападуць у новы склад Координацыйнай рады. Вось яны, відавочна, што і будуць выступаць за тое, чтобы нейкую частку вось гэтай сістэмы дэлегавання захаваць. Кожная сістэма будзе сабе захоўваць. Беларусы мяне не выберуць, але я ўсё адно буду пхацца, прабачце за гэтае слово, каб толькі быць у гэтай Координацыйнай радзе. Вельмі цікавая пазіцыя. Зрэшты, забываем пра адзін істотны момант. Координацыйная рада павінна атрымаць давер перадусім беларускага грамадства і партнёраў. Таму на будучых выбарах у гэты прадстаўнічы орган, цяперашні склад дэлегатаў рады не мусіць мець права абіраць дэлегатаў складу наступнага. Вызначаць прадстаўнікоў Координацыйнай рады мае права непасрэдна беларускі народ праз наўпроставае галасаванне, упэўненае ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Давайте паслухаем меркаванне. Пасля рэформы Координацыйная рада мусіла стаць прадстаўнічым органам дэмакратычных сіл і грамадзянскай супольнасці. Я вельмі добра памятаю ўсе тыя акалічнасці, бо з'яўляўся чальцом прадстаўнічай працоўнай групы па рэформе. Лепшае, што тады мы маглі зрабіць, гэта даць магчымасць усім палітычным структурам і арганізацыям грамадзянскай супольнасці, якія тады выжылі, прайшоўшы праз махавік рэпрэсій, гэта дэлегаваць сваіх прадстаўнікоў у Координацыйную раду. Але ўжо тады мы дамовіліся, што другі склад, які мы фармуем, ён так званы пераходны. І праз год мы мусім зрабіць новы якасны крок да протапарламента, які фактычна будзе фармавацца праз наўпроставыя выбары, калі ўжо беларусы самі змогуць вызначаць вось новы трэці склад прадстаўнічага органа. Для АПК гэта прынцыповы момант, і я разумею, што і я таксама, як член Координацыйнай рады, і ўсе мои калегі мусім прайсці праз гэтыя такі этап легімітызацыі, калі нас мусіць абраць беларусы.
Таму што такім чынам сёння гэта выглядае, што можа так выглядаць, і я ўпэўнены, што і прапаганда можа гэтым скарыстацца, што нібыта другі склад вызначае, якім чынам будзе сфармаваны трэці. Спадарства, хто і чаму у каардынацыйнай радзе не чуе людзей? Ну, надо спрашивать. Ведь драма не получилась, потому что в студии собрались те, кто говорит, и вице-спикерка тоже говорит, что нужны прямые выборы, что нужно создать оргкомитет и отстранить членов Координационного совета от принятия решений по выборам в Координационный совет. Віце-спікерка кажа, але спікер, який не змог далучыцца да эфіру, гэта апошнім часам робіцца вельмі модным. То інтэрнэту няма, то я ў дарозе, то я ў самалёце, то я ў цягніку. У дэмакратычных сілаў такія адказы медыям і такія вось размовы з медыямі. Вось спікер Андрэй Ягораў не змог, скажем так, далучыцца да гэтага эфіру. Ну, а ён што думае? Андрей говорит открыто, он за сохранение квот для организации гражданского общества. Раз. Это страх за уласную посаду? Ну, я думаю, что мотивации разные, на самом деле. Защита гражданского сектора, это мое прочтение мотивов, то есть не совсем корректно, может быть, что я отвечаю, да. Защита гражданского сектора, понятная мотивация. Можно двигаться разными путями. Выбран такой путь. Наверное, чтобы не плодить, может быть, вот это ощущение, мне оно не нравится таких, может быть, у всех разные мотивы. 100%. Можа нам патрэбна тады мы ўсё любім дзяліць, можа нам патрэбныя дзве каардынацыйныя рады, я уже не ведаю, у нас усяго па два. Понимаете, мне кажется, принципиальный вопрос не в том, что гэта. вот как голосование происходит. Мы находимся в состоянии, вот у нас там Валерий говорит, да, трансформационный период, это был переходный координационный совет. Мы не пришли на готовую систему, писали этот статут, у нас нету конституции или так званой конституции, как взаимодействуют все структуры, у нас нету избирательного кодекса, положения о выборах. Должны ли те депутаты протопарламента, члены Координационного совета писать? Не должны. Вот здесь происходит нарушение. Мы закладываем странную систему. Можно ли исключить скрытые, неартикулируемые вслух, да, мотивы или допустить, что все члены Координационного совета одинаково компетентны в вопросах проведения выборов, установления демократических процедур и институтов? Ну нельзя. Тым больш хацеў бы дадаць, што калі былі слуханні па выбарах, ёсць чалавек, які, прабачце, сабаку з'еў на пытаннях выбараў, Александр Шылык, які вельмі слушна сказаў, выбары павінны быць вельмі простыя, каб людзі разумелі. А калі людзі бачаць дэлегаванне, 3 галасы, вельмі складаная сістэма, гэта будзе адталківаць людзей ад гэтых выбараў. Людзей падманьваюць на выбарах ужо 30 гадоў. Да, навошта ім гэта? Таму трэба спрашаць сістэмы, мы таксама як народнае антыкрызнае ўпраўленне за гэта выступаем, і гэта будзе зацікаўліваць людзей. А вось калі пачынаюцца вось гэтыя гісторыі з ускладненнем сістэмы, я пагаджуся з Ленай, што мы не ведаем матывацыі, але выглядае на тое, што нейкая матывацыя існуе, і яна не артыкулюецца адкрыта. Спадарства, мы б з задавальненнем пачулі гэтую пазіцыю, калі б іншы бок згадзіўся на гэтыя размовы. Яшчэ апошняе, пэўна, маё пытанне. Можа, варта проста, скажу так, як людзі пра гэта думаюць, сесці, закрыцца ў кабінетах і не выходзіць адтуль, закрыць дзверы проста на замок і не выходзіць адтуль, пакуль не дамовіцеся і не выйдзеце з нейкім рашэннем. Бо гэта патрэбна Беларусі і беларусам, а не проста для таго, каб падтрымліваць гэтыя структуры. Закрыцца Координационному совету? Докладно. Во-первых, это 100 человек, если в буквальном смысле 100 человек по всему миру распределены. Во-вторых, есть статутные процедуры. Вот и все, голосование происходит так, как происходит. Ну и, конечно, были ли попытки дискутировать, дебатировать? Конечно, были. То есть это же не вдруг проголосованное решение. Я, например, будучи внутри Координационного совета, я была уверена, что сейчас речь идет о консультативном решении Координационного совета, потому что я, там 3-й месяц хожу с этим положением об оргкомитете, и так как мы не достигли консенсуса по Или вы же ведали, за что вы голосовали? Да, конечно, я знала, за что я голосую, но вот большинство проголосовало не за этот вариант. Более того, наголосовано, на мой взгляд, сейчас для подстраховки системы столько подстраховочных моментов, что они, у нас 3 типа вот этих кандидатов, да, субъекты есть самовыдвиженцы, есть субъект электоральный миксом образованный, и есть еще квоты для них. 3 голоса. То есть это реально сложно. Здесь, ведаеце, даже самому желающему. Тыя, хто выступаюць за простыя прамыя выбары дэмакратычную, найбольш дэмакратычную, яны аказаліся ў апазіцыі. Вось так зноў
знову Беларусі. А ўсё Говорила, павінна быць проста. за демократические выступают все выборы вот по терминологии. То есть нет же ни одного члена Координационного совета, у кого мотивация ухватиться за власть и удержаться. Я Это такой верю в выгляд. это. Да. Дэмакратычная. Я верю в это. Хацелось бы таксама ў гэта верыць і хацелось бы нейкага развязання ў рэшты рэшт, бо Лукашенко вельмі ўпэўнена ладзіць свае недавыбары, і калі страціць гэтую павестку, гэта будзе вялікая параза. Дзякуй за гэтую размову. Алена Жываглот, віцэ-спікер Коордынацыйнай рады, кіраўніца ініцыятывы «Сумленныя людзі», Артём Брухан, намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Дзякую. Дзякуй.